Вітаю вас на канале Рудзі. Сёння мы будзем разглядаць сюжэт другой часткі вядомай постапакаліптычнай серыі метро. Так як гісторыя напрамую звязана з гульнёй метро 2033 і з'яўляецца працягам прыгод галоўнага героя Артёма, я рэкамендую вам азнаёміцца з маім папярэднім відэа на канале, дзе падрабязна расказаны ўсе ключавыя падзеі. Вядома, калі вам не хочацца глядзець 30-хвіліннае відэа, ці вы ўжо з ім азнаёміліся, я нагадаю толькі асноўную ідэю і логіку гульні. Сама гульнявая серыя метро пачыналася як адаптацыя кнігі і па выніку ўплялася ў агульны сеттынг аўтара. Першая частка 2033 была хоць і не прамым, але ж пераказам падзей аднайменнай кнігі, таму некаторыя гледачы знаходзілі падабенства і адрозненні, пра якія пісалі ў каментарыях да мінулага відэа. А вось з Last Light зусім іншая гісторыя, бо так атрымалася, што яна стала не адаптацыяй кнігі метро 2034, а распавядала пра паралельныя падзеі папяровых прыгод і была базай для напісання глухоўскім якраз наступнай сваёй метро 2035. Такі цікавы выпадак, калі гульня стала працягам кнігі і потым ужо кніга атрымалася як працяг гульні. Так што шукаць у гэтым відэа прамыя паралелі з метро 2034 не варта. А вось што дакладна тут можна будзе знайсці беларускамоўнага персанажа, але з пэўным нюансам, пра які я распавяду пазней. Нагадаю караценька пра падзеі першай часткі. У 2013 годзе адбыўся сапраўдны армагіздзец, і буйныя краіны нашага свету вырашылі паадпраўляць адна адну на свет іншы. Ядзерныя ракеты бахалі ад душы, і народ хаваўся дзе толькі мог. Напрыклад, у Маскве многія знайшлі выратаванне ў тунелях метро, куды хто паспеў спускаўся, як і малы яшчэ тады галоўны герой Артём. Маці ён страціў амаль адразу і быў узяты пад апеку адным з ацалелых на станцыі метро ВДНХ. Наш хлапец вырас і праз 20 гадоў, тым самым 2033, сутыкаецца разам з жыхарамі падземкі з новым тыпам мутантаў, якія атрымліваюць мянушку чорныя. Яны пагражаюць сваімі псіхаздольнасцямі самому існаванню апошніх ацалелых людзей на зямлі. Уступіўшы ў шэрагі гераічнага атрада Спарта на чале з палкоўнікам Млынаром, мы нарэшце знаходзім у тунелях вялікага маскоўскага метрапалітэна сакрэтны бункер савецкіх часоў з назвай Д6. У ім, акрамя ўсяго ваеннага, знаходзіцца цэнтр кіравання ракетамі, якіх яшчэ трохі засталося на паверхні, і па кананічнай для гульні канцоўцы, якімі і знішчаем вялікае логава тых самых небяспечных мутантаў. Метро Last Light якраз і працягвае гісторыю людзей менавіта пасля гэтага нібы выратавання вялікага выбуху. Чаму нібы? Бо другая канцоўка сведчыла пра магчыма мірныя намеры чорных, якія праз Артёма намагаліся звязацца з людзьмі, бо так атрымалася, на яго не ўздзейнічаюць негатыўныя наступствы кантакту з мутантамі. Уступ. Калі спытаць Артёма, з чаго ўсё пачалося, ён адкажа, што ў той дзень яшчэ зусім малым ён з сябрамі вырашылі адчыніць гермадзверы станцыі Батанічны сад, якая знаходзіцца побач з роднай яму ВДНХ. Вядома, ён не памятае, хто ўсіх падбухторыў, бо ўжо ніяк гэта не праверыць. Назад вярнуўся толькі наш малы герой. Батанічны сад – гэта апошні яго дзень на нармальнай паверхні, з яшчэ жывой маці, і непераадольная сіла цягне туды Артёма у надзеі на... ён нават сам не ведаў надзеі на што. Калі тады яны адчынілі дзверы, то ўпусцілі дэмана ўнутр. Але чорныя тут з'явіліся шмат пазней, вялізныя на галаву вышэй за дарослага мужчыну. Плёткі прыпісваюць ім нялюдскую моц і злобу, нібы яны могуць разарваць чалавека голымі рукамі. Але насамрэч усё больш страшна. Людзі паміраюць не ад кіпцюроў, а звар'яцеўшы, амаль што перабіўшы адзін аднаго. Убачаная намі мясарубка ўсяго толькі жудасны кашмар Артёма. Але нам прадэманстравалі праўдападобнае ўздзеянне чорных на псіхіку чалавека. Нас абуджае стары знаёмы Хан, вядомы містык з мінулай часткі, і з нагі, так бы мовіць, заносіць у сюжэт. Кажа, я хадзіў у тое знішчанае логава і бачыў аднаго ацалелага чорнага, нам трэба з ім пагаварыць. І паміж справай так гаворыць, яны хацелі міру, хацелі з намі звязацца праз цябе, Артём, але ты навёў на іх ракеты і знішчыў. У гэтай гульні нас прама падсаджваюць на пачуццё віны ад самага пачатку, з усёй моцы, і не раз будуць стыкаць, што мы такі кепскі чалавек, усіх іх забілі і абавязаны ўсё выправіць, і агулам паводзіць сябе міралюбіва і ўсім дараваць. Сцэнарыстаў не асуджаем, бо мы, вядома, за ўсё добрае супраць усяго кепскага, але
але і Артёма не асуджаем таксама за яго выбар накіраваць ракеты. Гэта цалкам лагічна сыходзіць з кантэксту падзей, яго жыцця ў метро і жыцця іх чалавечай супольнасці. Хан кліча ісці да млынара, трэба яго пераканаць нас выпусціць на паверхню і знайсці таго чорнага, каб з ім пагаварыць. Мы цяпер у складзе гэтай самай спарты і падпарадкоўваемся палкоўніку млынару і проста бадзяцца па сваім жаданні ўжо не можам. Калі, канешне, той загадае з чорным пагаварыць, сходзім, ну, чаго ж не. А знаходзімся зараз на той самай сакрэтнай базе D6, якую прыгрэблі сабе пад дыслакацыю Ордэн Рэйнджэраў, то бок Спарта. Па размовах сярод мясцовых робіцца зразумелым, што ад таго выбуху прайшоў прыкладна год. Пакоі салдат выглядаюць абжытымі, а базы выкарыстоўваюцца на поўную. Збройнік выдае патрэбны рыштунак, у якім нічога ў прынцыпе не змянілася з часоў першай часткі, процівагаз для паверхні, фільтры для яго, аптэчка ды патроны. Толькі што зброі на гэты раз выдалі адразу на ўсе 3 слоты, на выбар. Возьмем снайперку, калаш для сур'ёзных сутычак і той самы легендарны вырадак з глушыльнікам, першы аўтамат з метро 2033. Калі паклеіць вуха да размоў рэйнджэраў па дарозе, можна даведацца апошнія навіны. Напрыклад, па метро ходзяць чуткі, нібы мы тут у D6 знайшлі цэлыя склады з ежай і рыштункам, і іншыя групоўкі нібы і не супраць прапанаваць нам з імі падзяліцца. Таксама пачуў, што тут яшчэ досыць запячатаных дзвярэй з радыяцыяй і агулам атмасфера навокал даволі напружаная. Маўляў, усе рыхтуюцца да вялікага шухеру. Хана і яшчэ аднаго спартанца Ульмана, таго самага весельчака з першай часткі, які добра, што таксама ацалеў, нагонім каля адной з брам. Хан па сваёй натуры бубніць, што яму гэты бункер нагадвае грабніцы старадаўніх валадароў, якія з трупамі чаго толькі не клалі, ад зброі да жывых яшчэ слуг. І кажа, з тымі самымі рабаўнікамі могілак, якіх мы зараз і нагадваем, звычайна лёс абыходзіўся даволі жорстка. Пакуль мы падымаемся на ліфце, з таго боку шахты вартавыя з перазменкі крычаць, што нешта ў іх там здарылася. Нібы стаяў рэйнджэр Лясніцкі на ахове ў лабараторыі з нейкай хімозай. Яго прыйшлі мяняць, а там дзверы адчыненыя, а ён сам знік. Ну, на базе тут, канешне, увесь час нешта адбываецца. Палкоўнік Млынар сустракае ідэю наведаць чорнага для перамоў са скепсісам і загадвае ахове вывесці хана, якога лічыць за трохі паехаўшага старога, і кажа, што са мной туды пойдзе Ганна, яго дачка, найлепшы ў спарце снайпер. І не для сюсюканняў, а каб чорнага дакладна нейтралізаваць. Ну і мяне за кампанію, калі раптоўна я траплю пад уплыў мутанта. Кажа без крыўды Артём, бо на яго меркаванне чорныя найгоршая для нас пагрозы, і нельга гэтай пачвары даваць ні шансу на выжывання. Тут трэба ўдакладніць момант, што інфармацыя пра чорных, якія насамрэч хочуць з намі міра, мы як геймеры і гледачы ведаем праз альтэрнатыўную канцоўку першай часткі. То бок Артём у прынцыпе не ў курсе гэтага, хоць і можа падазраваць. І па каноне гульні мы дагэтуль не ўпэўнены ў словах Хана наконт важнасці перамоў з чорным. І знуткі, не гледзячы на тое, як скончылася кніга «Метро 2033». Наш герой можа і не лічыць свой учынак з выбухам правільным, але і цалкам віну на сябе не ўскладае. Артём хоча быць у спарце важнай часткай механізма, прытрымлівацца як млынар прынцыпаў барацьбы за выжыванне ў першую чаргу чалавецтва і жадае даказаць усім навокал, што ён варты быць тут. Усё гэта не мае фантазіі, а асабістыя запісы героя. Пакуль я там таптаўся ў стаўцы палкоўніка, пачуў вухам, што той самы Лясніцкі, ахоўнік хімічнай лабараторыі, аказваецца перабежчык чырвоных і нават сцягнуў нешта важнае. На сустрэчу з чорным высоўваемся адразу. Ганна, дзяўчына вельмі з'едлівая, і нашага героя называе не менш чым трусікам. Ці то храбрыцца, ці то не ведае пра наш паслужны спіс, чорт ведае, адкуль такая фанаберыстасць. Вельмі бурна выказваецца, што дамаўляцца з чорнымі хрэнь поўная. Пусцім іх у метро, яны нам у галовы залезуць і будуць кіраваць як марыянеткамі. Разам з сакрэтнай базай D6 у нашым распараджэнні таксама і патаемныя тунэлі, якія ідуць ад бункера, можа і не ва ўсе канцы метро, але ў пару важных пунктаў, і такім чынам разам з дачкой млынара дабяромся амаль да самога батанічнага сада, да той самай станцыі, адкуль і пайшлі чорныя. Па рацыі нам падказваюць, што мясцовыя калідоры і дарожкі кепска вывучаны. Людзей і часу не хапае, і таму трэба быць пільным. Але праз кароткі калектар, без якіх праблем мы нарэшце выбіраемся на паверхню. Гэта далёка не першы ўжо раз для Артёма, але ў другой частцы папрацавалі над пашырэннем адкрытых лакацый, і яны выглядаюць ужо больш маштабна. План даволі просты. Маёўнік
унікальная трываласць да ўздзеяння чорных спрацуе як прынада, бо яны гэта адразу адчуваюць. І калі мы дойдзем да разбуранага гнязда, мутант выйдзе на мяне, а ўжо Ганна здалёк яго паспрабуе зняць. За адным з паваротаў я нарэшце бачу таго самага чорнага, які аказваецца вельмі спрытным. Нам атрымліваецца загнаць яго ў тупік і нават схапіць, але малюк паспявае наслаць на Артёма морак. Тут мы бачым якраз тыя самыя апошнія падзеі першай часткі, як мы стаім на вяршыні вежы і запускаем ракеты па вялікім логаве чорных. А наш ацалелы ўсяго толькі падлетак у параўнанні з вялікімі асобінамі і цудам паспеў схавацца ад ударнай хвалі. Калі мы прыходзім да прытомнасці, то бачым малога ў клетцы і нейшыя чорныя боты перад вачыма, ды літары, якія складваюцца ў знаёмае слова «рэйх». Што тут робяць фашысты? Але ні задаць пытанняў, ні тым больш атрымаць адказаў мы не паспяваем, бо той жа чорны бот выпраўляе нас назад у непрытомнасць. Глава 1. Вораг майго ворага. Фашысты займаюць некалькі станцый ды турбуюцца за этнічную і генетычную чысціню насельнікаў метро. 20 гадоў людзі жывуць побач з сапраўднымі мутантамі, радыяцыя, ядуць грыбы незразумелага паходжання і рыбу з зялёных вод тунэляў. І гэта ўсё, пэўна, не ішло на карысць чалавечаму здароўю, як псіхічнаму, так і фізічнаму. Ад таго фашыстам толькі на руку былі розныя дэфармацыі і адрозненні адных ад іншых, нібы здаровых. Хадзі па засценках гестапа са штангель-цыркулямі і транспарцірамі, ды людзям галовы мерай. Артём прачынаецца ў камеры роўна ў момант допыту разам з адным хлопцам, якому якраз не пашанцавала мець чэрап памеру неадпаведнаму табліцы з хітрай кніжцы ў руках унтэршарфюрера. Каля другой сцяны два чырвоных, ідэалагічных ворага рэйха. Аднаго з іх, асабліва заўзятага камуніста, пад яго крыкі пра вялікага правадыра народаў таварыша Масквіна забілі. Да Артёма, маўляў, пытанне асобнае, бо рэйнджэраў яны асабліва не чапаюць, але што гэта разам рабілі мутант, спартанец ды камунякі? Ім цікава. Але і тут адказаць нічога не даюць. На гэты раз камуніст рэзка ўскочыў і крыкнуў браць на сябе афіцэра. Новы таварыш Паша кажа, што нашыя кіраўнікі чырвоных і ордэна, можа, удзясныя і не ляскаюцца, але ж простым салдатам дзяліць няма чаго. Давай цікаць, пакуль можам. Яшчэ з першых частак мы ведаем, што лёс трапіўшых да фашыстаў у палон не на зайздрасць. І тут сапраўды той яшчэ канцлагер. Разам з новым сябрам Паўлам нам атрымліваецца не толькі ліквідаваць пару вертухаяў, але і вызваліць зэкаў. Ці выберуцца яны жывымі з базы, набітай салдатамі, невядома, але і пакідаць іх тут паміраць таксама ідэя не найлепшая. Хоць Артём і не меў давер да чырвоных, але гэты Павел дзейнічаў хутка і з розумам, кідаючыся ўперад і прыдумляючы план на бягу. З планам уцёкаў добра, але ж мне трэба шукаць чорнага, і ён дакладна недзе тут. Але дзіва, толькі я пра гэта падумаў, як пачуў у аднаго з фашыстаў, што яны літаральна прадалі нейкага мутанта гандлярам з Ганзы. І калі гэта праўда, цяпер шукай ветру ў полі, бо Ганза гэта гандлёвы саюз кальцавых станцый. І караваны ходзяць штодзённа, і ён за пару гадзін можа апынуцца на другім баку метрапалітэна. Чаму фашысты яго так проста прадалі? Хутчэй усяго ён скарыстаўся сваімі псі-здольнасцямі, каб выратавацца. Але ад гэтага ўсяго не прасцей, дзе цяпер яго шукаць. Ды і што здарылася з Ганнай? А што чырвоныя рабілі там жа на батанічным садзе побач з чорным? Адны пытанні. Нам трэба было прайсці праз сапраўдны фашысцкі мітынг з чырвона-чорнымі сцягамі, з ускіданнямі рук і лозунгамі пра метро для метрачан. І тут аказваецца, што рэйх рыхтуецца да вайны. Фюрер якраз распавядаў пра Д6, набіты тушонкай, майнкамфамі і прыпасамі, які хопіць на доўгія дзесяцігоддзі. І не важна, што насамрэч з ежы там добра, калі памерлыя мышы. Але праблема была толькі ў спарце, якую трэба нейтралізаваць. У гэты момант на трыбуну ўварваўся салдат і паведаміў пра уцёкі зэкаў і двух дыверсантаў, што вымусіла нас дзейнічаць хутка і шумам. Пагоня па станцыі, амаль цудоўнае выратаванне, але ў апошні момант Артём ловіць масліну, і Павал цягне нас на плячы да дрызіны, з якой хоць і параненыя, але працягваем весці агонь. Цяпер мала што трэба шукаць чорнага, але і папярэдзіць млынара і астатніх пра вайну, якая зусім хутка грымне. Усё роўна трэба вяртацца ў поліс і шукаць там дапамогі для пошукаў чорнага. Адзін я яго не знайду. Куля якраз трапіла ў бронекамізэльку, таму Артём учыняў даволі хутка, але праехаць шмат не атрымалася і прыйшлося ісці
ісці пешшу па цёмных тунелях. Павел палез у трубу, каб перапаўсці завал, але на тым баку трапіў у рукі чарговага атрада фашыстаў, бо мы так і не здолелі далёка ад'ехаць ад іх тэрыторыі. І цяпер у нас не заставалася выбару, як ісці ратаваць новага паплечніка. Бо яшчэ ў першай частцы Артём сутыкнуўся з жорсткасцю свету ўнутры метро і на паверхні, і даволі хутка зразумеў простую ісціну, што напарніка, нават калі ты яго не шукаў, трэба берагчы і ратаваць у любым выпадку. Тады аднойчы з бяды выцягнуць і цябе. Фашысты рыхтуюцца адбіць бункер Д6 сабе, спадзяючыся знайсці там усё, што толькі марыцца. Спартанцы намагаліся трымаць усё ў сакрэце як мага даўжэй, пакуль не даследуюць увесь бункер, бо калі пра яго даведаюцца яшчэ Ганза і чырвоныя, тады пачнецца не проста вайна, а першая, а магчыма і апошняя ўсяго метро разам. Млынар не меў ілюзій, што астатнія моцныя групоўкі не захочуць самі праверыць, што тут ляжыць, і намагаўся спачатку сам упэўніцца, што нічога з гэтага ўнутры метро не нясе пагрозы чалавеку. За 20 гадоў падземнага існавання толькі некалькі першых гадоў усе станцыі яшчэ былі як адзіная сістэма. Усё трымалася на веры, што кіраўніцтва краіны жывое, проста збегла за Урал і вось-вось нешта пачне змяняцца. Але калі стала зразумела, што ніякія прэзідэнты з міністрамі не ацалелі, а ад дзяржаў засталіся толькі ўспаміны, народ імгненна падзяліўся на групы і пачаў адгрызаць адзін у аднаго станцыі і зоны ўплыву. Так з віхру міжусобіц паўсталі і Поліс, і Ганза, і чырвоныя, і астатнія групоўкі. Але за ўсе часы яшчэ ні разу метро не ваявала ўсё разам. Нарэшце мы знаходзім Пашку. Той аж заходзіцца, што я па яго прыйшоў і толькі дапамажы, выцягні, цябе да тваіх спартанцаў праз тунэлі і станцыю чырвоных хутка правяду. Часу зусім мала, бо рэйх з класавым ворагам і тым болей разведчыкам сюсюкацца не будзе, таму трэба варушыцца. Але, канешне, гэта не значыць лезці як танк, недзе ножом, недзе пісталетам з глушыльнікам, галоўнае, без дадатковага шухеру. Фашысты вывелі палоннага таварыша ў нейкія катакомбы, пэўна, каб не дурыць сабе галаву з прыбіраннем потым цела. Пара трапных стрэлаў, бо мы ўжо не зялёны юнак, і Паша вызвалены. Цяпер засталося дайсці да станцыі тэатральная праз невядомыя Артёму раней катакомбы. Фашысты не зусім кінулі ідэю нас даганяць, але гэтыя мясціны настолькі негасцінныя, што яны проста павыключалі нам святло, чым, як яны палічылі, асудзілі нас на смерць у гэтым небяспечным месцы. А выглядала яно сапраўды такім, закінутым з абцягнутымі павуціннем шкілетамі. Гэта мясціны павукоў, якія якраз святла і не выносяць. Так што цяпер мы ў іх княстве. Недзе яны нападалі цэлымі пачкамі, калі лавілі ў пастку абмежаванага пад'ёмніка, ці намагаліся джгнуць у спіну. І не факт, дарэчы, што гэтыя пачвары народжаны радыяцыяй, бо падземныя лазы пад Масквой капаліся і за стагоддзі да метро, і археолагі ўжо даўно натыкаліся на хады, зробленыя, пэўна, не чалавекам. Нехта кажа, што гэтыя жукатараканы, раней баючыся чалавека, хаваліся ад яго, але цяпер, нібы адчуўшы блізкі канец людства, вылазілі са сваіх дзір, каб нас дагрызці. З вялікім задавальненнем неаматара розных арахнідаў Артём і Павел пакінулі катакомбы за спінай і падняліся на паверхню, каб зрабіць невялікі марш-кідок да тэатральнай. Радыяцыя ў горадзе распаўсюджана вельмі нестабільна. Недзе яна спаліць цябе за пару хвілін, а недзе можна бы было нават жыць, калі б не бясконцыя пачвары ды агульная шэрасць разруха. Думаю, за 20 гадоў, напэўна, павінны былі з'явіцца нейкія лагеры і калоніі гатовых да выжывання людзей, бо сталкеры выходзяць на паверхні, і з іх слоў і даных за гэты час можна сабраць карту магчымых зон жыхарства. Ну, ці мінімум пазначыць самыя небяспечныя. Але падобных момантаў у гульні не абмяркоўваецца, а кнігу я чытаў вельмі даўно. Не будзем, канешне, рабіць выгляд, што не чулі пра наступную частку серыі Exodus, дзе прысутнічаюць адкрытыя лакацыі, там нам хутчэй усяго раз тлумачаць, як працуе свет у межах сеттынгу метро і пра такія калоніі, магчыма. Але пакуль вернемся да нашых двух герояў, якія ў чарговы раз прабіваюцца праз негасцінных жыхароў, цяпер ужо надземных. Ад некаторых праз іх колькасць, дарэчы, лепей схавацца. Нашу дарогу да станцыі перакрывае сапраўдны самалёт, які ўпаў тут роўна ў дзень выбухаў. Унутры яго Артёма з Паўлом, якія прыціскаліся сярод крэслаў, накрылі моцныя галюцынацыі, і мы можам убачыць апошнюю карціну, якая паўстала перад пілотамі і пасажырамі Боінга. Ракеты, ядзерны выбух і агонь, які паглынаў мільёны людзей адным махам.
Як і раней, яшчэ ў першых частках і сутыкненнях з рознай звышнатуральшчынай, Артём адчыняў першы, ды выцягнуў з-пад мораку і Паўла, нацягнуўшы на таго процівагаз, які той скінуў у прыпадку, выратаваўшы таго ўжо двойчы. Хоць спуск у метро і быў побач, але на хвост нам селі ўжо не прывіды, а сапраўдныя вартавыя, так што прыйшлося бегчы і адстрэльвацца да самых гермадзвярэй, якія, вядома, не спяшаліся адчыняць, і за пару дзесяткаў секунд чарговы мутант ледзь ужо і не перакусіў Артёмам, але рабяты з вялікімі запальнічкамі добра падпалілі цуцыкам хвасты. Глава 2. Тэатр. Тэатральная станцыя сама па сабе даволі вядомая ў метро. Тут паспелі ў свой час схавацца шмат акцёраў з паверхні, з вялікага тэатра, якім было блізка бегчы. Некаторыя з іх дагэтуль ставяць п'есы ды спектаклі, бо нехта ж павінен і пра мастацтва не забывацца. Сама станцыя злучаецца з камуністычнай плошчай рэвалюцыі, а ад яе да поліса паўгадзінкі пешшу. Мне трэба прайсці кантроль чырвоных і праз іх выйсці да сваіх, што якраз Павел мне і паабяцаў. Кажа, што чорным ходам праз тэатр якраз і пойдзем, дзе, калі хачу, магу паглядзець прадстаўленне. А тут табе і кабарэ срамное, і дрэсіраваны мутант, баяніст ці акардэоншчык з падтрымкай кабарэ паненак, ды салдацікі з фаер-шоу. Пакуль я тут на лавах на дзяўчын паўголых гляджу, там, можа, фашысты ўжо Д6 штурмуюць. Павел на развітанне прапаноўвае ўгарнуць па чарцы, на што Артём усё ж пагаджаецца і стопка за стопкай трошачкі падкасее. І тут здараецца тое, чаго не чакаеш зусім. За намі прыходзяць вартавыя. Паша раптоўна цверазее, салдацікі яго маёрам клічуць, кажа: «Дарой, Артём, праца ў мяне такая, зараз вунь час небяспечны, мне трэба чырвоную лінію бараніць, а ты ўсё ж з іншага лагера». Не дапамаглі выратаванні з фашысцкай пятлі і смерці ў самалёце, ад лёсу быць закатаваным НКВДшнікамі. Аказваецца, чырвоныя, як і фашысты, таксама даўно пранюхалі пра бункеры і рыхтуюцца да вайны. Напэўна, у іх самыя вялікія шансы, бо і станцыі ў іх досыць, і чалавечага рэсурсу. Павел кажа, што пачнецца вайна за будучыню, бо хто сховішча захопіць, то і будзе жыць. Іерархія камуністаў даволі простая, ёсць партыя, галоўны ва ўсіх тут таварыш Масквін, генсек, а ёсць генерал Корбут, які са світай якраз з'яўляецца перад намі. Трэба адзначыць, што генерал здзіўлены Паўлу, якога называе па прозвішчу Марозаў. Толькі калі пісаў тэкст сцэнарыя, датумкаў адсылку імя да савецкага піянера Паўліка Марозава, які здаў свайго бацьку ўладам. Наш ужо постсавецкі Пашка сапраўды выпадкова трапіў у палон, дзе яму пашчасціла ўжо трапіць на Артёма. Бо мала што мы двойчы яго выратавалі, з такім узятым языком, як мы, на станцыі можна нават і новае званне атрымаць. Ён прыкінуў, што калі мяне ўзялі разам з чорным, значыць, я далёка не просты рэйнджар. А справа ад Корбута той самы Лясніцкі, перабежчык са Спарты, з пачатку гульні, пра якую гаварылі вартавыя ў бункеры. Ён нас пазнае і кажа: «Гэта ж Артём, давераная асоба млынара, яны з ім той Д6 і знайшлі». Ну, маецца на ўвазе першая частка гульні. Да, цяпер мяне адсюль так проста дакладна не адпусцяць. Зразумела, што лёгкая і нязмушаная размова плаўна перацякае ў пакой допытаў. У фашыстаў пасядзелі, цяпер можна і ў ідэалагічных апанентаў пабываць, параўнаць умовы і прафесійны досвед спецыялістаў. Дзверы адчыняюцца, і перад намі паўстае сам таварыш Масквін, ды яшчэ са сваім сынком Леанідам. Яму, як лічыць генсек, пара вучыцца браць уладу ў свае рукі, то бок катаваць людзей. Праўда, хлопчык не схільны да гвалту, псіхуе ад відовішча збіцця Артёма, што вось яго брат, ну то бок брат Масквіна, абыходзіўся без крыві і ўцякае. Бацька, пэўна, незадаволены сваім педагагічным правалам, ідзе за шкаляром. Корбут застаецца адзін і вырашае ўсё ж скарыстацца сывараткай праўды, каб без асаблівага гвалту выцягнуць з нас усё патрэбнае пра бункеры і чорных, чым паглыбляе нас у сон. Укол хіміі вяртае нас у мінулае, у той самы дзіцячы паход на батанічную, калі 3 малых, перапоўненыя дзіцячым духам авантурызму, выпаўзлі на паверхню. Зразумела, што нічым добрым такая выхадка для безабаронных дзяцей не магла скончыцца, і зграя вартавых кінулася на лёгкую здабычу. Выратавальны чорны матэрыялізуецца з ніадкуль і ратуе малога, як мы можам здагадацца, менавіта Артёма. Хоць мы і ведаем з пачатковага відэа, што 2 іншых малых загінулі, у кат-сцэне яны адыходзяць назад, і ніякія мутанты нікога не паспелі ўкусіць. Магчыма, яны памёрлі крыху пазней, але нам гэта не паказалі. Ну, не будзем прыдзірацца, адзначым, што інтэлектуальны чорны ўжо тады праявіў неагрэсіўнасць сваіх намераў. Праўда, што было далей, пакуль не зразумела.
А сам гэты ўспамін у Артёма падаўлены і з'яўляецца толькі па кавалку і ў пэўныя моманты пад моцным уздзеяннем ці хімічным, як у гэты раз, ці псіхаздольнасцяў чорных. Яшчэ знаходзячыся ў амаль што непрытомнасці, мы чуем загад Корбута да Пашкі Марозава, каб ён ішоў на Венецыю, так называецца станцыя Трэцьякоўская, там звязаўся з сябрамі-кантрабандыстамі, для чаго пакуль невядома, і потым пасунуўся за чорным, а месцазнаходжанне апошняга ў канверце, пасля чаго мы зноў страчваем прытомнасць. Глава 3. Венецыя. Такога я не чакаў. Той самы Леанід, сынок генсека, мармыча нешта, што хістаў ён ва ўсе бакі гэты камунізм і вялікую будучыню і ўвесь гэты гвалт. Дзякуй, хлопчык. Не ведаю, што табе будзе за вызваленне, але спадзяюся, у цябе таксама ўсё будзе добра ў гэтым павучыным логаве. Якая файная вентыляцыя, у якой усё бачна і чуваць. Таварыш Корбут схіляе Масквіна да вайны. Пэўныя салдаты хоць і рыхтуюцца, але яшчэ не прынята канчатковае рашэнне. Масквін кажа, што ўжо ўсе ведаюць пра тое сховішча, будзе мясарубка, партыя не падтрымае, але ў генерала Корбута свае планы. Ён нагадвае генсеку забойства брата, былога кіраўніка, і што ён, Корбут, шмат чаго ведае, лепей бы Масквіну дазволіць вайну. А ён мае план, як без вялікай крыві ўсё правярнуць. Генсек разумее, што яго моцна трымаюць за адно месца, таму пагаджаецца. Ужо ў наступным памяшканні той же Корбут настаўляе атрад спецпрызначэння на нейкую сакрэтную аперацыю. Часу паглыбляцца ў хітрасці чырвоных няма, трэба ляцець у пагоню за Марозавым, у яго ёсць інфармацыя пра чорнага. Праўда, чортавы камуністычныя катакомбы амаль бясконца і запоўнены пад накрыўку салдатамі, а на мяжы іх станцыі Артёма сустрэў не цёмны спакой тунэлю ў метро, а яшчэ лепш павуцінне. Але замест павукоў мяне злавіў чарговы чырвоны ў поўным абмундзіраванні. Андрэй? Нечакана, але прама пад лагерам чырвоных зладзіў сабе невялікую базу той самы Андрэй з першай часткі з Кузнечнага моста. Ён у свой час шмат дапамагаў людзям праходзіць праз чырвоныя станцыі і пераправіў нас тады на патрэбны фронт з фашыстамі. Расказвае, што зараз чырвоныя зусім пазакручвалі гайкі, вось народ з іх станцый пачаў бегчы. І ён таксама ногі ўнёс. А тут скруціў сабе ластаўку і пакрысе з яе дапамогай вывозіць адсюль людзей. Бяры, кажа, яе сабе, а паведамленне ад цябе для ордэна я закіну. Там Артём пазначыў, што місію ён праваліў, але працягвае праследаванне чорнага. Праўда, я не зразумеў, чаму Андрэй думае, што я еду ў поліс. Памятаеце, па першай частцы вялікае спалучэнне станцыі, якое ледзь лічыцца не сталіцай метро. І там ордэн рэйнджэраў Спарта якраз і мясціўся, пакуль не перабраліся большасцю ў Д6. Поліс тут блізка, але да яго трэба ў іншы бок, а па сюжэце я еду якраз уніз, на Венецыю Трэцьякоўскую, даганяючы Паўла. Можа, нешта наблыталі сцэнарысты, бо на поліс мы пасунемся, але шмат пазней. Здаецца, і шлях недалёкі, але напружаны. На бежанцаў з чырвонай лініі як мухі пачалі злятацца розныя бандыты і ладзіць напады. Міма чаго Артём не мог прайсці. Таксама прыйшлося паганяць павукоў і паўцякаць на баявой машыне ад звар'яцелых тузікаў. Гульня ў асноўным сюжэтна арыентаваная, але нават тут у калідорах зроблены адгалінаванні для тых, хто хоча хоць крыху свабоды ў перамяшчэннях і даследаванні. Ужо да Венецыі заўважае, што па тунэлях пачынае з'яўляцца вада, і вось нават цэлая пераправа, дзе трэба выклікаць свайго паромшчыка. Вядома, так проста нам чакаць яго не дадуць, і адусюль пачнуць лезці барбосы і намагацца пракусіць нам лыткі. А на фоне чуваць крыкі дзеда аднекуль з тунэлю, што толькі там, хлопцы, пратрымайцеся, я ўжо ва ўсю моц плыву да вас. Дзядзька быў здзіўлены, што я цэлы адзін. Тут звычайна ходзяць кампаніямі. Кулямёт свой крычыць не хавай, бо тузікі нас на карту метрапалітэна зараз парвуць. Адбіўшыся ад невадаплаўных мутантаў, працягваем не зусім рамантычную вандроўку ў Венецыю разам са старэлым гандальерам. Агулам па станцыях працуюць помпы, і вадкасць не прасочваецца ў большасць тунэляў і паселішчаў, ды і будавалася метро з разлікам на ўтрыманне грунтавых вод. Але тут так склалася гістарычна, што вады шмат і мясцовыя займаюцца сапраўднай рыбалкай, як і наш выратавальнік. Так што назва затопленых станцый Венецыя абсалютна лагічная. У адным з калектараў дзед кажа, тут свет крэветак, галоўнае не шумець. Невядома, з чаго яны мутавалі і выглядаюць жудасна, але мяса, са слоў рыбака, вельмі смачнае.
Калі ціха сябе паводзіць, могуць прапусціць, але дагэтуль праходзілі нейкія важныя чырвоныя на сваёй лодцы, як мы можам здагадацца, Марозаў. Крыветак растрывожылі і таму ўсё-такі кінуліся да нашага чоўна, але і мы не лыкам шыты. Праўда, у пэўны момант іх робіцца так шмат, што дзед вымушаны расстацца са сваёй дарагой скрыняй дынаміту, абы мы маглі ўцячы ад звар'яцелых мутантаў. Падземная Венецыя – гэта чалавечы востраў з 3 станцый, які стаіць на цёмных тунэльных водах і мае не найлепшую рэпутацыю. Нібы вялікі зладзейскі прытон. Пры гэтым частка жыхароў сумленна займаецца рыбным і крыветачным промыслам. Тут можна падслухаць цікавую размову сярод бандзюкоў, што на Кастрычніцкай ёсць цырк вырадкаў, і там нібы зараз зорка праграмы нешта чорнае, як малпа. Дробная, але як зыркне вачыма, аж страшна. І робіцца зразумелым, што гэта і ёсць наша мэта. Але Артём ніяк на гэта не адрэагаваў, і сюжэтна нічога не змянілася, і мы ідём далей па Венецыі ў пошуках чырвоных. Такая зладзейская станцыя, вядома, не магла абысціся без зладзейскіх забаў у выглядзе стрыптызу і бардэлю, і не дзіўна знайсці нашых персанажаў менавіта тут. Ідэалогіі, а прадажнай любові хочуць нават камуністы. Артём клеіць вуха і чуе, што на тую ж самую Кастрычніцкую даставілі вірус, пра што трэба паведаміць таварыша Корбута. А напарнік Пашы скардзіцца, што не па сабе яму, бо ўсіх там загубілі. Што ж там здарылася? Прыйшоў час задаваць пытанні. Таму нарэшце, нагнаўшы Марозава, прыстаўляем рэжак. Корбут хоча чорных карыстаць як салдат. Ну, гэта не дзіўна. Галоўнае іх прыручыць і выкарыстаць псіхаздольнасці супраць ворагаў. Сам чорны на Кастрычніцкай, ён можа нас адвесці да яго, але ў гэты момант забег ахоўнік, які хоць і на нашым баку, але Павел скарыстаецца мітушнёй і сігане ў дзверы. Нічога, мы цябе яшчэ дагонім. Глава 4. Царква. Каб трапіць на Кастрычніцкую, трэба ісці па паверхні і па дарозе заскочыць на аванпост Спарты ў закінутай царкве. Па разбуранай Маскве прыйдзецца доўга пабадзяцца і займацца актуальнай справай, шукаць бензін і шоргацца па зачыненых запраўках. Усё, каб можна было запусціць пераправу праз напоўненае паскудствам балота да царквы. Там мяне здалёк убачылі і чакаюць рэйнджеры, але яны не адзіныя, каго я растрывожыў, і вялікая пачварына перакрывае ход, і на яе прыйшлося змарнаваць добрую кучу патронаў. Спарта ўжо мела адну базу ў царкве, куды мы паехалі, знайшоўшы дакументы пра месцазнаходжанне бункера Д6. І тут зноў Божы дом, але іншы і як просты аванпост. Нечакана мы сустракаем Ганну, пра якую ўжо і падзабыліся за гэты час. Яна тут жывая, здаровая, ды з парога просіць прабачэння і за батанічны сад, і што была такая рэзкая. Але так і не растлумачыла, куды падзявалася з той разборкі. Магчыма, сапраўды проста кінула нас, як убачыла фашыстаў. Так і вось найлепшы стралок млынара. Атрад збіраецца таксама на Кастрычніцкую і чакаюць падмацавання ад Спарты, але замест яго ўрываюцца чырвоныя. Ад выбуху Артёма моцна зносіць дзвярыма, ад чаго час ад часу губляецца прытомнасць і імі жа накрывае. Таму мы застаёмся незаўважанымі, а вось Ганну камуністы пад кіраўніцтвам перабежчыка Лясніцкага бяруць сабе ў палон. Ганна называе яго здраднікам, а той адказвае, што ён не здраднік, бо Спарце ніколі сумленна і не служыў. Артём прыходзіць у сябе пад дзвярыма і памятае, што перад уварваннем спартанцы гаварылі нешта пра старыя царкоўныя катакомбы, праз якія дойдзем да Кастрычніцкай. Менавіта ў той бок і паціснулі камуністы разам з Ганнай, і вядома, што туды накіруецца і Артём. Месца цікавае для археолагаў, цёмнае і небяспечнае, напоўненае кусакамі ўсіх памераў. Прыйшлося паганяць і боса, браніраванага сабаку, які намагаўся не столькі нас пад'есці, колькі размалаціць касцяной галавой. На Кастрычніцкай жа ладзіцца поўны вэрхал і эпідэмія. Аказваецца, што ўсе рэзка пахварэлі нейкай заразай, а чырвоныя, якія знянацку апынуліся побач, накрылі ўсё каранцінам, ды, як паказваюць некаторыя сцэны, вырашалі праблемы распаўсюджання хваробы даволі радыкальна. Такое мы, вядома, не ухваляем і з карнымі атрадамі распраўляемся адпаведнымі метадамі. Ужо на выхадзе, прайшоўшы праз амаль цалкам спаленую станцыю, мы наганяем Ганну, якую утрымлівае Лясніцкі. Ён пачынае нешта пагражаць, але мы рабяты рэзкія і не думаючы страляем у яго. Забіць не атрымалася, але ён кідае Ганну і ўцякае. Так як Кастрычніцкая станцыя сумежная са станцыяй Ганзы, то мы з апошніх сіл, задыхаючыся ад гару і дыму, дапаўзаем да іх. А тут ужо аказваецца зладжаны чалавечы каранцін без агню і расстрэлаў, а з дактарамі і асобнымі палатамі, наколькі гэта магчыма. Глава 5. Рака лёсу.
Палаты асобныя, ніхто, магчыма, нічога не пачуе, таму Ганна з Арцёмам нарэшце аддаюць сябе пачуццям, якія доўгі час хаваліся пад моцным ціскам знешніх абставін. Ужо пазней іх абудзіць доктар і Арцёма адпусціць, бо віруса ў яго няма, а вось Ганне яшчэ прыйдзецца паляжаць для дадатковага даследавання ў каранціне. Чырвоныя здзейснілі страшную атаку, праўда, не ўсе пра гэта ведаюць. Яны прыцягнулі на незалежную станцыю Кастрычніцкая баявы штам віруса Эболы, вынесены Лясніцкім з Д6. Ён распрацаваны такім чынам, каб дзейнічаць усяго дзень-два з максімальным адсоткам смяротнасці сярод насельніцтва і хуткім спыненнем сваёй актыўнасці, каб не быць шкодным для салдат, якія прыйдуць ужо захопліваць аб'ект. Навошта гэта ўсё? Трэніроўка і палявыя выпрабаванні перад паўнамаштабным выкарыстаннем у выпадку вялікай вайны з усім метро. Эксперымент, як гэта называў Корбут. Мы сустракаем Хана і невялікі атрад рэйнджераў, якія дапамагаюць тут ганзейцам. Ён усё пра камуністаў і эпідэмію разумее. Кіраўніцтва ўсіх буйных груповак недзе будзе на мірнай канферэнцыі ў Полісе, куды збяруцца, каб паспрабаваць дамовіцца наконт рэсурсаў новага бункера. Спарта і Млынар ніколі не хацелі валодаць усім асобна, плануючы падзяліцца з астатнімі пасля таго, як цалкам даследуюць бункер і некаторыя дагэтуль зачыненыя памяшкання, вызначыўшы, што шкоднае, а што карыснае. Там усё роўна ў асноўным усё зброя, а не ежа. І на гэтым пасяджэнні, дзе хоць неяк трэба спыніць прагных да нажывы лідараў, Млынар плануе абвесціць падзел маёмасці на ўсіх. Хан упэўнены, што мірнае пагадненне не спыніць вайну і дапаможа толькі цуд, таму трэба шукаць чорнага з падвоенымі высілкамі. Але дзе? Яшчэ з першай часткі мы ведаем, што Хан чалавек, мякка кажучы, паглыблены ў эзатэрычны свет метро і ведае нешта такое, чаго не гатовыя прыняць астатнія. Ён упэўнены ў існаванні ракі лёсу, якая цячэ па венах метро і мае зусім не чалавечае паходжанне. Нібы гэта месца, дзе можна змыць сваё мінулае і адкрыць новую будучыню. І калі ў гэтую раку зойдзе чалавек, які ўсёй душой хоча атрымаць шанец нешта змяніць, рака дасць такую магчымасць. Вядома, ўсё выглядае не так паэтычна, просты калектар і вялікі зліў, але ён зацягвае Арцёма разам з Ханам, і мы сапраўды пераносімся на тую самую вежу з фіналу першай часткі. Эпізод з выбарам, ці пускаць ракеты на логава чорных. Потым нас перакідвае ў момант уцёкаў ад мяне апошняга прадстаўніка знішчанага віду, і вось мы скочым за малым у бездань, які ляціць на цягніку ў агні, тым самым паказваючы рацэ, што Арцём прагне выкупіць сваю віну і выратаваць апошняга чорнага нават коштам свайго жыцця. І рака выкідае нас зусім не там, дзе мы занырнулі, а блізка да таго месца, дзе, як думае Хан, мы і знойдзем малога. І сапраўды на дрызіне літаральна адразу мы даганяем той самы цягнік, на які Арцём пераскочыць. І тут у клетцы камуністы везлі малога, яны яго забралі з той самай Кастрычніцкай, згодна з карцінай, паказанай ракой лёсу, састаў будзе ўзарваны, таму трэба спяшацца. Кантакт з прадстаўніком расы з псіхаздольнасцямі зноў прыводзіць да флэшбэка. Працяг той самай сцэны на паверхні батанічнага саду. Арцём быў самым першым чалавекам, якога сустрэлі чорныя. Мутант кажа, цяпер ты не адзін. Маючы на ўвазе, што ён згубіў нядаўна апошняга роднага чалавека маці. І чорныя ў пацверджанні гавораць, што мы памяталі цябе і чакалі, мы маглі памятаць думкі ўсіх нашых. Арцём быў спячым агентам і меў магчымасць наладзіць сувязь паміж двума відамі, але маючы ўстойлівасць да іх здольнасцяў, навёў на іх ракеты. Такая суровая праўда. Цяпер Арцём, як і мы, ужо ведае гэта дакладна, і Хан на пачатку гульні меў рацыю. І ў першай частцы гульні яны не атакавалі ВДНХ ў прамым сэнсе, а нібы ішлі туды толькі каб знайсці Арцёма і нагадаць пра яго місію, а людзі на заставах вар'яцелі проста ад іх прысутнасці. Крышачку крываватае тлумачэнне ад сцэнарыстаў падзей першай часткі, але няхай будзе такое. Ад гэтых размоў малому чорнаму робіцца млосна, і мы выцягваем яго на руках. Зразумела, што ніякай размовы пра забіць яго ўжо не стаіць. І неяк трэба будзе гэта ўсё давесці да Млынара ў Полісе, дзе будзе адбывацца мірная канферэнцыя. Глава 6. Выкупленне. Трэба адзначыць, што ў асноўнай сюжэце пра гэта не гаворыцца, але менавіта весельчак Ульман са Спарты, персанаж яшчэ з першай часткі, якога мы сустракалі на пачатку у Д6, падарваў цягнік з камуністамі і чорным па загадзе. Але ні пра Арцёма, ні пра чорнага ён паняцця не меў і быў моцна здзіўлены, калі ўбачыў сярод рэштак вагона Хана. Гэта робіцца вядомым, калі пагуляць у невялікае дапаўненне да гульні. І ў гэты момант з іншага боку перакуленага цягніка выбух абрынае
столь і разам з тым адкрывае выхад на паверхню, куды Артём выносіць чорнага, дзе ад небяспечнага для чалавека паветра яму робіцца лепш. Ён дзякуе нам і заўважае, што мы змяняемся ў лепшы бок. Кажа, ідзі далей, а я буду ісці за табой па паверхні, дзе светла, і дапамагу табе глядзець. Ён сапраўды можа пазначаць ненадоўга, дзе знаходзяцца ў ворагі і наколькі абавязкова з імі ўступаць у бойку. Дарогу да поліса мы абіраем праз дэпо, і тут сустракаем атрад вольных салдат, якія міралюбіва ўпускаюць нас, убачыўшы знак Спарты. І вось тут менавіта той момант, пра які я сказаў на самым пачатку відэа, што калі вы будзеце гуляць на рускай лакалізацыі, то персанаж будзе вітацца з вамі на украінскай, а калі будзе украінская лакалізацыя, тады на беларускай. Там нейкая валтузня, нават нас прапускаць не жадалі. Можаш пагандляваць з хлопцамі. У нас перакур яшчэ хвілін 10, потым пойдзем далей. Праўда, да агучкі тут, пэўна, выкарыстоўвалі не беларуса. А вось ужо далей раптоўна з'яўляюцца атрады камуністаў. Што яны робяць з гэтага боку поліса, ды яшчэ і на паверхні, невядома. Але факт, што прайшоўшы праз іх атрады, мы сутыкнёмся нарэшце з Лясніцкім. Чорны хапае яго з-за галаву, і нам атрымліваецца апынуцца ў яго ўспамінах. Мы бачым і той самы хімікат, які ён скраў з Д6, і момант, дзе Корбут дае загад Марозаву даставіць вірус на станцыю праз бандытаў Венецыі. Аказваецца, тыя лічылі Паўла за кантрабандыста і па яго просьбе даставілі груз на Кастрычніцкую. Там, я нагадаю, пасля гэтага адбылася эпідэмія. І адсюль жа даведаемся, што пасля ўсяго гэтага Марозаву далі загад узяць на сябе чырвоную плошчу, праз якую нам трэба будзе таксама прайсці. Малы чорны кажа, што хоць і цікава, але не можа болей трымаць, сілы яго пакідаюць. Гульня дае выбар пакінуць Лясніцкага ў жывых, але, шчыра кажучы, я не бачу ніводнага плюса ад гэтага, акрамя міласэрнасці. Шанец, што ён пачне паводзіць сябе больш міралюбіва, даволі нізкі. Ідучы далей праз закінуты горад, мы з дапамогай зроку малога бачым прывіды мінулага, якія назаўсёды захраслі ў бетонных турмах сваіх кватэр. Разам з імі можна перажыць апошнія імгненні жыцця мільёнаў чалавек. І нарэшце пасля горада Прывіда мы выходзім да Чырвонай плошчы, дарога праз якую да станцыі поліса, адзіная, якую ведае Артём. Тут вельмі псуецца надвор'е, і нас з чорным то накрывае моцны небяспечны вецер, ад якога трэба хавацца, то ўвогуле нейкія страшныя рукі тысяч загінулых тут людзей у прывідным мороку намагаюцца зацягнуць нас на той свет. Толькі з дапамогай малога Артём здолеў прайсці праз небяспекі паверхні. Для разнастайнасці, як і любы госць горада і знаходзячыся на Чырвонай плошчы, можна зайсці паглядзець на Леніна ў маўзалеі. Вось, калі ласка, ляжыць правадыр пралетарыяту, пацверджанняў канспірологічных тэорый грыбнога паходжання, як бачым, няма. Затое нехта пакінуў бутэльку партвяшку з баранкамі. На нашым шляху вялікі двор, які любому аматару гульняў падказвае, тут нешта будзе. І абсалютная праўда. Як мы бачылі, таварыша Марозава, Корбут пасля місіі з вірусам выправіў да Чырвонай плошчы. І менавіта тут ён са сваім атрадам снайпераў бароніць апошні рубеж да ўвахода ў метро да поліса. З вялікім задавальненнем Паша нас пазнае, бо сітуацыя на яго руку, па яго меркаванні, і аддае загад страляць, не шкадуючы патронаў. Малы чорны дае нам невялікую перавагу ў запавольванні часу і падсвечванні цэляў, але на ўсяго пару секунд, якіх, праўда, ўсё роўна дастаткова, каб прарэдзіць хоць парачку. Ну і як крыху адновіцца, зноў будзе дапамагаць. Зразумела, што ў выніку мы ўсіх пераможам і дабяромся да ўласнага здрадніка. Пабітыя, з малой колькасцю патронаў, але моцным жаданнем аддзякаваць за няўдзячнасць. Перад гэтым, вядома, і КТ галаўнога мозга зробім з дапамогай чорнага доктара. Корбут ва ўспамінах Паўла кажа, што эксперымент на Кастрычніцкай можна лічыць паспяховым. Вірус імгненна забівае, літаральна праз пару дзён перастае дзейнічаць, і цяпер трэба захапіць Д6, дзе досыць гэтага самага віруса, і тады мы зможам знішчыць усіх непатрэбных у метро. І пакуль лідары груповак будуць на мірным пасяджэнні ў полісе разам з млынаром, камуністы удараць у самае безабароннае месца бункера з боку Чырвонай плошчы. Менавіта таму тут і ў дэпо крыху раней Артём сустрэў так шмат розных атрадаў камуністаў. Далей морак перакідвае нас да тых самых рук, якія сустракалі раней, але недзе ў тагасвеце і не пасярод Масквы, і яны моцна атрымаюць Марозава, які просіць пра дапамогу. За намі выбар, ці зняць яго адтуль, дапамагчы ўжо ў трэці раз за кароткі час, ці пакінуць назаўсёды. Думаю, што канец жыцця гэтага чалавека і мой выбар даволі відавочны. Перад уваходам у поліс застаецца толькі невялікі
невялікі сад, які даўно ўжо не нагадвае сябе нешта квітнеючае і прыгожае, і зараз замест звычайных наведвальнікаў напоўнены рознай пачварай і з наяўнасцю вялізнай, не ведаю, мядзведзіцы. Калі ўсё гэта паскудства пераможана, нарэшце дзверы поліса. Вось хан і млынар, якія, праўда, не адразу прызнае ў маленькім хлопчыку ў плашчы таго самага чорнага. Гэта, дарэчы, здольнасць малога камуфліравацца. Млынар не моцна настойлівае ў дачыненні да чорнага і хутка здаецца, бо я думаю, у яго зараз больш у галаве праблем з вайной, а не рэдкіх мутантаў па метро забіваць. Малы уводзіць нас з ханам па яго просьбе ў транс, каб пагаварыць, і раптоўна адчувае, што недзе побач у адным з дагэтуль закрытых памяшканняў у бункеры у стане анабіёзу ёсць некалькі асобін чорных. І гэта ўсё значыць, што ёсць яшчэ шанец на выратаванне віду. Пры гэтым хан просіць дапамогі ў малога на мірнай канферэнцыі, каб раскрыць думкі Масквіна і Корбута для ўсіх астатніх, і за гэта потым людзі распячатаюць яму дзверы. Млынар кажа, што проста даказаць дачыненне камуністаў да распаўсюджвання віруса амаль немагчыма, бо адзін сведка — гэта Арцём. А Арцём з ордэна рэйнджэраў, якім належыць бункер Д6, і гэта ў нашых інтарэсах, і тым нікога не пераканаць, ні фашыстаў, ні Ганзу. А на пагрозу нападу на бункер рэагуе адпаведна, дае загад усім рыхтавацца, але на канферэнцыі быць усё роўна трэба, інакш ніяк. І тут, як у кіно, заходзім з нагі ў залу з лідарамі станцый. Хан крычыць Масквіну ў цэнтры: «Вы хлусіце!» Малы чорны падымаецца да генсека, і ўсім у зале адкрываецца праўда мінулага. У часы, калі чырвонымі кіраваў брат сучаснага Максіма Масквіна Андрэй Масквін, Корбут пачаў плесці інтрыгі. Нагаварыў нашаму пузану, маўляў, старэйшы брат рыхтуе яго ліквідацыю, бо бачыць у ім канкурэнта. Наш будучы генсек павёўся на гэты развод, нешта падліў Андрэю Масквіну, і таго не стала, а сам зрабіўся лідарам. Але пачуццё віны ніяк не адпускае Масквіна за здзяйсненне мінулага. І калі ён прыходзіць у сябе, ва ўсім сазнаецца: так, брата забіў, Корбут жаба нацкаваў, трымаў мяне за яйцы, а зараз штурмуе Д6, бо там вірус той ляжыць у вялікай колькасці і хоча яго забраць сабе. У зале, зразумела, вэрхал, шум, а млынар крычыць: тут усё зразумела, цяпер хутка да бункера бараніць будзем. Па дарозе да станцыі нашыя шляхі з чорным разышліся. Як і абяцалі, яму адчынілі дзверы, і ён будзе намагацца выратаваць ад анабіёзу сваіх сапляменнікаў, каб вывесці іх наверх, а ў нас ужо свая вайна. Фінальная бойка выйшла маштабная, з вылятаючымі брамамі, крывёю, выбухамі і кулямётнымі прыгодамі сур'ёзнага Сэма. І калі здавалася, што мы адбілі ўсе хвалі ворагаў, у гульню ўступіў цэлы браніраваны цягнік камунякаў. Млынар ляжыць і кажа Арцёму: я разлічваў варыянт, што мы можам прайграць, таму пад базу закладзена выбухоўка. Час прыйшоў, і Арцём цягне рубільнік. Арцём падарваў бункер разам з рэшткамі параненых спартанцаў і вялікай арміяй камуністаў і іх планаў па знішчэнні метро. Праз некалькі гадоў Ганна трымае на каленках дзіця, якому расказвае пра бацьку і героя, які быў самы смелы з усіх, а на пытанне хлопца, што здарылася з чорнымі, адказвае: яны сышлі, але абяцалі вярнуцца. Эпілог. Гэта была моя канцоўка. І на гэты раз, у адрозненне ад першай часткі, я атрымаў некананічны кепскі фінал. Сваімі дзеяннямі па забойствах Паўла і Лясніцкага і, магчыма, яшчэ некаторых менш значных персанажаў я не набраў патрэбную колькасць маралі на добрую канцоўку, якая якраз лічыцца кананічнай і з'яўляецца пераходнай да наступнай часткі метро Exodus. Ну і да кнігі метро 2035, як я тлумачыў на пачатку. У добрай канцоўцы, у гэты самы момант, калі Арцём рыхтуецца адключыць рубільнік, з'яўляецца наш малы сябра, запавольвае час, як ён ужо рабіў раней, і кажа, што болей нічога не трэба рабіць. Бо ён прыйшоў не адзін, а разам з вызваленымі чорнымі, і разам яны перамагаюць чырвоных. Без смерцяў усё роўна не абышлося, загінула шмат добрых спартанцаў разам з вясёлым Ульманам. Млынар перасеў на інвалідную каляску, але ўсё яшчэ працягвае кіраваць аховай поліса. Хан увогуле знік, пэўна, пайшоў шукаць наступную групу людзей, якой трэба дапамога. Увесь фінал пры гэтым выглядае як нейкае ўсеагульнае збавенне, як чалавецтва цалкам, так і Арцёма асобна. Арцём прайшоў свой шлях ад упэўненага ў сваёй праўдзе забойцы цэлага віду да перакананага выратавальніка апошняга
апошняга з іх прадстаўніка, гатовы аддаць сваё жыццё і пайсці на што заўгодна, каб малы чорны жыў. Мы думалі, што асноўная пагроза гэта мутанты і радыацыя, было ўсё як заўсёды трывіальна. Самая вялікая пагроза гэта мы самі. І як мы загналі рэшткі свайго віду пад зямлю, так тут яго хутчэй усяго і пахаваем. І малы чорны, шчыра намагаючыся зразумець прычыну забойства свайго племені, знайшоў адказы, што чалавеку у прынцыпе без розніцы каго забіваць і каго называць мутантам, жудаснага монстра ці чалавека з іншымі перакананнямі. Так што амаль да смешнага можна нават не прымаць блізка да сэрца чалавечую нянавісць, бо яна хоць і жудасна разбуральна заўсёды накіравана ўнутр самога забойцы. Але і сярод іх, хто зарабіў памылкі ў сваім жыцці, ёсць яшчэ людзі гатовыя на выкупленне. І тыя, дзеля каго чалавецтву ўсё яшчэ можна даваць шанец. Так скончылася гісторыя другой часткі, але не серыі цалкам. Наперадзе Артёма чакае метро Exodus. Гульня, падзеі якой разгортваюцца на паверхні, і мне цікава даведацца, як мы там апынемся, ці засталіся ў жывых людзі ў іншых месцах і што там будзе адбывацца. Так што, калі вам спадабалася відэа, нагадаю падпісацца на канал, каб не прапусціць нічога новага, націснуць шляхетны лайк, каб дапамагчы прасоўванню контенту, ну і напісаць, што вы пра ўсё гэта думаеце. Сябры, цяпер мае каналы, нагадаю, ёсць яшчэ лайфблог Ягоны хутар, можна падтрымаць афіцыйна і з Беларусі праз Арыб. Напрыклад, скарыстаўшыся QR-кодам на экране ці іншым спосабам праз дрэваплацяжоў, падрабязнасці ў апісанні. Любы ўнёсак важны і дапамагае праекту развівацца і расці. Ну і зразумела, ад усяго сэрца дзякую усім за падтрымку канала Рудзін на Patreon. Тут можна аформіць спонсарскую падпіску. Усіх неабыякавых да беларускай гульнявой прасторы, да маіх каналаў, маёй творчасці запрашаю падтрымаць, за што вам буду вельмі удзячны. З гэтай дапамогай атрымліваецца рабіць відэа і агляды на канале і шмат іншага. Усе падрабязнасці на сайце Patreon. Вялікі дзякуй і да новых хуткіх сустрэч!